Малады мужчына загінуў у аддзяленні міліцыі. Лукашенко пераходзіць на абразы і пагражае суседзям, а расійскія акупанты ва ўкраіне пачынаюць ваяваць самі з сабою. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 5 чэрвеня. Яшчэ адна смерць у будынку міліцыі. У лідскім Раусе памёр 37-гадовы мясцовы жыхар, паэт Дмітрый Сарокін. Прычына, па якой ён апынуўся ў міліцыі, невядомая. Аднак, як распавёў знаёмы Дмітрыя выданню «Медыазона», сілавікі затрымлівалі Сарокіна раней і здымалі з ім відэа. Прычына смерці Дмітрыя пакуль высвятляецца. Вядома толькі, што трагедыя здарылася яшчэ 1 чэрвеня. Пахаванне прызначана на аўторак. Гэта ўжо не першая незразумелая смерць у аддзяленні міліцыі. Месяц таму у Ваўкавыску загінуў 24-гадовы хлопец, таксама ў міліцэйскім будынку. Ён выкінуўся з 4-го паверха мясцовага Рауса. Лукашенко зноў перайшоў на абразы ў адрас суседзяў. Сёння ён прымаў у Мінску чарговага расійскага губернатара, гэтым разам кіраўніка Калінінградскай вобласці Аліханова. Як звычайна, Лукашенко панаракаў на суседнія дзяржавы, маюцца на ўвазе Польшча і краіны Балтыі, назваўшы кіраўнікоў заходніх краін вар'ятамі. Таксама ён выдаў нешта падобнае на пагрозу. Это опасно, потому что это уже экономическая война. И не только экономическая война, которую нам безумцы эти известные пытаются объявить России и Беларуси не первый раз. Потом пусть не обижаются. Притом мы же никому не угрожаем. Мы просто блюдем наши интересы Беларуси и России. Пока с трудом, но удается как-то терпеть все эти выходки. Но бесконечно это просто продолжаться не может. И поэтому руководство, подчеркиваю, балтийских государств, да, наверное, и Польша должны это прекрасно понимать. А лукашэнкаўская любіміца Арына Сабаленка працягвае заставацца ў цэнтры ўвагі на турніры Ролан Гарос. Але ж не толькі пра спартыўныя паказчыкі. Яна выйшла ў чвэрцьфінал, абыграўшы амерыканку Слоан Стывенс. Але цікавасць выклікаюць не столькі перамогі Сабаленкі, колькі яе адносіны з журналістамі. На мінулай прэс-канферэнцыі Сабаленка адмовілася адказваць на нязручныя пытанні украінскай журналісткі, якая спытала пра блізкасць Арыны да Лукашэнкі і папрасіла Сабаленку асудзіць удзел Беларусі ў вайне. На наступнай прэс-канферэнцыі Сабаленка гаварыла толькі з абмежаваным колам журналістаў, чыі пытанні папярэдне ўзгаднілі, каб у іх не было палітыкі. Па словах самой Арыны, гэта было зроблена, цытата, дзеля яе псіхічнага здароўя і дабрабыту, бо ад непрыемных пытанняў тэнісістка, маўляў, не адчувала сябе ў бяспецы і пасля правяла некалькі няпростых дзён. Адзначым, што ў такім кроку, даволі дзіўным для прафесійнага спартсмена, Сабаленку падтрымалі арганізатары турніра. А цяпер Сабаленка вырашыла увогуле абысціся без прэс-канферэнцыі. Пасля перамогі над амерыканкай сустрэчу Арыны з прэсай адмянілі без якіх-небудзь тлумачэнняў. Цікава, што будзе далей. Бо наступная суперніца Сабаленкі – украінка Эліна Світоліна. Яны згуляюць заўтра, 6 чэрвеня. Праз новыя тэхналогіі вайна пераходзіць на ўсё новыя ўзроўні. Сёння хакеры ўзламалі некаторыя расійскія радыёстанцыі і запусцілі ў эфір фэйкавы зварот Пуціна. Голас сапраўды падобны. Гэта ці створаны нейрасеткай запіс, ці нарэзка з публічных выказванняў расійскага прэзідэнта. У гэтым звароце фэйкавы Пуцін палохае расіян ваенным становішчам і усеагульнай мабілізацыяй. Сегодня в 4 утра украинские войска НАТО с согласия и при поддержке Вашингтона вторглись на территорию Курской, Белгородской и Брянской областей. Наши пограничники и вооруженные силы дают достойный отпор превосходящим силам агрессора. На территории Курской, Белгородской, Брянской областей моим указом введено военное положение. Также сегодня подпишу указ о всеобщей мобилизации, так как для победы над опасным и коварным врагом нам нужно будет объединить все силы Российской Федерации. На ўсякі выпадак яшчэ раз паўтараем. Увага, зварот несапраўдны.
Хоць зварот Пуціна і не сапраўдны, на расійскай тэрыторыі ідуць цалкам сапраўдныя баявыя дзеянні. Рускі добраахвотніцкі корпус і легіён свабода Расіі, якія ваююць на баку Украіны, зноў пашумелі на Белгарадчыне. Яны заявілі, што кантралююць сяло Новая Тавалжанка, узялі там палонных і запрасілі губернатара Белгарадскай вобласці прыехаць за імі. Палонных паказалі на відэа, асобы некаторых ужо высветлілі. Губернатар за палоннымі не паехаў, што, магчыма, абумоўлена адсутнасцю каманды зверху, бо вайна з Украінай характэрная тым, што акрамя Пуціна у публічную прастору аніякіх чыноўнікаў ці вайскоўцаў проста не пускаюць. З чачэнскай вайны выйшлі вядомымі тыя ж генералы Лебедь і Рохлін, якія пасля выкарысталі гэтую вагу ў палітыцы. Пуціну такія канкурэнты не патрэбныя. Заўважце, што зараз з'яўленне ў прэсе нейкіх расійскіх военачальнікаў вельмі і вельмі абмежаванае. Магчыма, таму і вырашыў не геройстваваць і белгарадскі губернатар Гладкоў. Проста, каб не звяртаць на сябе ўвагу начальства. Затое увагу на сябе звяртае Яўгеній Прыгожын і яго вагнераўцы. Яны працягваюць адкрыта канфліктаваць з Міністэрствам абароны Расіі. Ужо дайшло да прамых сутычак. Прыгожын заявіў, што расійскія войскі мініруюць шляхі адыходу, якімі хацелі скарыстацца вагнераўцы, а пры спробе размініравання наймітаў абстрэльваюць расійскія жа салдаты. Але гэта яшчэ не канец. Пазней вагнераўцы паказалі відэа захопленым імі расійскім падпалкоўнікам, які прызнаецца ў абстрэлах і кажа, даў каманду праз асабістую непрыязнасць. Быў п'яны. Так што паціху расійскія акупанты ва ўкраіне пачынаюць ваяваць яшчэ і самі сабою. На выходных быў сумны юбілей. 1000 дзён, як за кратамі знаходзіцца Марыя Калеснікава. З гэтай нагоды журналісты «Зеркала» пагаварылі з Тацянай Хоміч, сястрой Марыі. Яна распавяла некалькі цікавых дэталяў. Побыт Марыі ў гомельскай калоніі вельмі цяжкі. Іншым зняволеным забараняюць нават гаварыць з ёю. Калеснікаву паўсюль суправаджае ахоўнік, нават у прыбіральню. Калі дазваляюць рэдкія відэазванкі, то побач з Марыяй таксама заўсёды стаіць работнік калоніі. Ёй забараняюць літаральна ўсё. Нельга займацца спортам, нельга атрымаць дыстанцыйную адукацыю. Доўгатэрміновыя спаткання па розных прычынах не даюць. Працавала Марыя швачкай па 6 гадзін 6 дзён на тыдзень. Месячны заробак каля 3 рублёў. Так, 3 рублёў. Гэта не памылка. Пасля працы яшчэ работай у самой калоніі, дапамога на кухні альбо прыборка тэрыторый. Пасля шпіталізацыі з язвай, якая адбылася ў восені, Марыя страціла каля 15 кілаграмаў. Вядома, што ў сакавіку Калеснікава знаходзілася ў памяшканні камернага тыпу. Гэта больш строгі рэжым, чым для іншых вязняў. А цяпер ужо больш за 3 месяцы ніякай камунікацыі з Марыяй няма. Апошняе, што атрымалі сваякі ад Калеснікавай, гэта паштоўкі для бацькі, якія прыйшлі ў сярэдзіне лютага. З таго часу ніякіх звестак. Тым часам у Наваполацкую калонію нумар 1 прыйшла праверка. Гэта калонія, дзе сядзеў Віктар Бабарыка, якога адтуль забралі ў бальніцу, і цяпер пра яго нічога не вядома ўжо больш за месяц. У гэтай калоніі рэзаў рукі блогер Кабанаў, пратэстуючы супраць катаванняў холадам. Там галадаў, а пасля здзейсніў спробу суіцыду яшчэ адзін блогер Ігар Лосік. А зімою была інфармацыя пра тое, што супрацоўнікі Наваполацкай калоніі моцна збілі зняволенага Мікалая Хрола. Яму зламалі ключыцу, але не прадаставілі ніякай медыцынскай дапамогі, у выніку чаго у мужчыны не змагла нармальна зрасціся костка. І вось цяпер у калонію прыйшлі 4 прадстаўнікоў Віцебскай абласной грамадскай назіральнай камісіі пры галоўным управленні юстыцыі АБВКанкама. Што ж за парушэнні яны знайшлі? Напэўна, вы і самі ўжо ведаеце адказ. Узначальваў гэтую праверку нехта Уладзімір Каташук, старшыня мясцовай арганізацыі «Беларускі фонд міра», а таксама кіраўнік Рэспубліканскай федэрацыі гіравога спорту. Каташук заявіў: у калоніі ўсё добра, медыцынскія кабінеты працуюць, заўваг няма. Па яго словах, ва ўстанове створаныя неабходныя умовы для ўтрымання асуджаных і іх выпраўлення. Парушэнняў правоў і законных інтарэсаў асуджаных камісія не знайшла.
У Бабруйску п'яны мужчына знайшоў гранату. Скончылася ўсё вельмі кепска. Разам з сябрамі ён дапамагаў нейкай знаёмай наводзіць парадак у гаражы. Нечакана там знайшлася скрынка з боепрыпасамі. Мужчына забраў яе дадому, выпіў і чамусьці вырашыў разабраць адну з гранат. Граната, вядома, узарвалася. Ад выбуху прачнулася яго жонка, якая знайшла мужа ў крыві. Ён атрымаў раненні рук і твару, але застаўся жывы. Мужчыну забралі ў бальніцу, а следчы камітэт цяпер праводзіць праверку. На Гомельшчыне адбываюцца антытэрарыстычныя вучэнні. Пра гэта пішуць дзяржаўныя СМІ Гомельскай вобласці. Сёння стала вядома, што ў Светлагорску адбываецца дагляд аўтатранспарту, які рухаецца на ўезд ці выезд з гораду. А тэлеграм-канал «Беларускі гаюн» паведамляе пра перасоўванне вайсковай тэхнікі паміж Рэчыцай ды Гомелем, а таксама супрацоўніках міліцыі з аўтаматамі на мосце праз Дняпро ў Рэчыцкім раёне. Вучэнні працягнуцца да серады ўключна. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся, ставьте лайки альбо дызлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.